Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «У Хрысце». Калі я думаю пра запаведзі, на ўспамін прыходзіць гара Сінай і скрыжалі, дадзеныя Майсею. Мы не можам не прыгадаць новы запавет і словы Хрыста вучням на апошняй вячэры. Гэта запаведь. Любіце адзін аднаго, як я палюбіў вас. Але як часта мы думаем пра запаведь успамінаў яго смерці? Хтосьці скажа, раз на месяц, падчас непасрэднага ўдзелу, мацней у страсны чацвер ці страсную пятніцу перад Вялікднем, калі чытаем пра распяцце Хрыста ці калі чытаем 11 раздзел першага паслання да Карынфянаў. У рэчаіснасці ж памяць пра пакуты і смерць нашага Господа Ісуса Хрыста знаходзілася ў цэнтры служэння першаапостальскай царквы. Кожны раз, калі веруючыя сустракаліся, яны ўспаміналі яго смерць. Успамінаючы смерць, нельга не ўспамінаць і жыццё. Без пакутаў не было б уваскрасення. Без гэтай запаведзі немагчыма ўявіць сапраўднае жыццё царквы. Што адбываецца, калі мы падыходзім да стала ўспамінаў, здзяйсняем вячэру, удзельнічаем у еўхарыстыі, пераклад падзяка. Мы памятаем ахвяру Хрыста. Мы сведчым, хто наш збаўца. Мы ўмацоўваемся ласкай яго. Мы у Хрысце. Сёння я жадаю прачытаць вялікі ўрывак. Шмат тэксту непапулярны падыход у асяроддзі маладых людзей. Сёння я таксама жадаю ўспомніць пакуты Хрыста. Цяжкасці не самая папулярная тэма. Навакольны свет чакае, каб было коратка і аптымістычна. Аднак хрысціянства – гэта аптымізм, і ён добра апісаны Паўлам. Заўсёды радуйцеся, несупынна маліцеся, за ўсё дзякуйце. Паспрабуем, успамінаючы пакуты Хрыста, падзякаваць. Паспрабуем памаліцца жывому выратавальніку. Паспрабуем у ім і перад ім знайсці радасць. Мы прачытаем знакаміты другі раздзел паслання Паўла да Філіпянаў. Я прапаную вам 3 думкі. Пачнем з першых 4 вершаў. Дык, калі ёсць якое пацяшэнне ў Хрысце, калі ёсць якая патоля любові, калі ёсць якая супольнасць духа, калі ёсць якая сардэчнасць і міласэрнасць, дапоўніце маю радасць, каб вы тое самае думалі, тую самую любоў мелі, былі аднадушныя і аднадумныя, нічога не робячы дзеля сварлівасці ці дзеля пустое пахвальбы, але ў пакоры розуму, шануючы адзін аднаго, як вышэйшых за сябе. Не за сваё толькі няхай кожны зважае, але і на тое, што іншых. Апостол Павел жадае, каб вертыкаль, адносіны з Хрыстом, нараджала гарызанталь, адносіны з людзьмі. Апостол лічыць, што нельга спачываць на духоўных лаўрах, трэба развівацца. Ён вучыць, што павінна адбыцца замена займеннікаў. Раней у цэнтры быў я, а зараз мы. Ён выкарыстоўвае важны багаслоўскі тэрмін «у Хрысце». Гэта блізкія адносіны з Богам. Гэта адзінства з ім. Гэта карэнныя змены. Яны заразлівае дабраславенне. Першая думка, якую мы не павінны згубіць. Добрае захоўваецца і памнажаецца дзякуючы Хрысту. Пра гэта піша Павел. Мы ўсе жадаем, каб наступны дзень, год, адрэзак жыцця быў значна лепшы за папярэдні. Дык вось ідэя «заўтра будзе лепш, чым сёння» вымяраецца не матэрыяльнымі рэсурсамі, кар'ерай ці поспехам, чым тады адносінамі з Богам. Павел падахвочвае вернікаў у горадзе Філіпы станавіцца лепш. Як? Адзіна магчымым спосабам пры дапамозе Хрыста. Ідзем далей. Вершы з 5 па 11. Бо няхай тое у вас думаецца, што і ў Хрысце Ісусе.
які, маючы постаць Бога, не лічыў захопам быць роўным Богу, але прынізіў сябе, прыняўшы постаць слугі, стаўшыся на падабенства людзей і знойдзены выглядам як чалавек, панізіў сябе, стаўшыся паслухмяным ажно да смерці і смерці крыжовай. Дзеля гэтага і Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усякае імя, каб у імя Ісуса схілілася ўсякае калена нябесных, зямных і падземных, і каб усякі язык вызнаваў, што Господ Ісус Христос у славу Бога Айца. Пакаянне – гэта змена сэрца, змена мыслення і змена жыцця. Паварот на 180 градусаў, новы курс. Няхай тое ў вас думаецца, што і ў Хрысце Ісусе. Яго мысленне ламала стэрэатыпы, не ўпісвалася ў агульныя ўяўленні пра Бога. Господ ператварыўся ў раба, кіраўніку пакорлівага слугу. Ён добраахвотна аддаў сябе на смерць, прынёс сябе ў ахвяру дзеля Божай славы і нашай з вамі карысці. Хтосьці сказаў, што часам пакуты – гэта пераапранутае дабраславенне. Менавіта такім дабраславеннем для нас стала Галгофа. Христос да славы не ішоў па чырвонай дарожцы. Да велічы прывялі ламанае цела і пралітая кроў. Другая думка, якую нельга згубіць. Сапраўдная веліч не ў нашым становішчы, а ў ахвярным служэнні. Пра гэта піша Павел. Бог узняў Ісуса. Хто не чуў пра яго? Колькі напісана кніг, складзена вершаў і спеваў пра яго. Мы належым да хрысціянскай цывілізацыі. Час лічыцца ад раства Хрыстова. Большасць жыхароў планеты Зямля завуць яго збаўцай. Веліч пачынаецца з прысвечанага служэння. Апошні ўрывак. Вершы з 12 па 15. Так што, улюбёныя мае, як вы заўсёды слухаліся не толькі калі я прыходзіў, але шмат больш цяпер у адсутнасць маю са страхам і трымценнем здзяйсняеце збаўленне сваё, бо Бог ёсць той, які дзейнічае ў вас паводле упадабання свайго, каб вы і хацелі і дзейнічалі. Усё рабіце без нараканняў і хістанняў, каб вы былі беззаганнымі і шчырымі дзецьмі Божымі, беззаганнымі сярод пакалення скрыўленага і сапсаванага, у якім вы свеціце як святло ў свеце. Дзякуючы Хрысту мы здабылі ўнутраныя арыенціры і ўнутраную адказнасць. Праведнасць, дзякуючы веры, якую адкрыў для сябе рэфарматар Мартин Лютер, гэта цэласнасць у Хрысце. Іншымі словамі, я аднолькава сапраўдны ўсюды, калі назіраюць за мной людзі, ці калі я адзін. Мы заводзік па вытворчасці заўгодных Богу жаданняў. Бог дапамагае нам з рэалізацыяй гэтай не заўсёды папулярнай прадукцыі. Можа, не ўсё мы месцем, не ўсё нам падабаецца, не ўсё разумеем, але мы чуем ад Паўла: дзейнічайце, не наракайце і не хістайцеся. Свет, у якім мы жывем, хваравіта скрыўлены. Людзі не могуць роўна хадзіць і не могуць падняць свае вочы да неба. Яны ў цемры. Трэцяя важная думка – свяціць людзям унутраная і добраахвотная адказнасць. Так што, хто ў Хрысце, той новае стварэнне. Старое мінула, вось сталася ўсё новае. Гэта змяніла нас, павінна змяняць іншых. Сёння мы прыгадвалі пакуты Ісуса Хрыста. Ён згалеў, каб мы ўзбагаціліся, Ён памёр, каб мы жылі, Ён уваскрэс, каб мы ззялі ў гэтым свеце, нібы зоркі ў сусвеце. Жадаеце стаць лепш? Глядзіце на Хрыста. Жадаеце стаць вялікім? Служыце Богу і людзям. Жадаеце стаць карысным? Зяйце кожны дзень. Пред Тобою стою, Христос, не свожу благодарных глаз, ведь от жизни полной слез Ты меня своей смертью спас, избавив от многих бед. Ты помог мир в себе найти, научи меня видеть свет, к небесам с надеждой идти. Для Тебя дай мне жить, отзовись, прошу.
свой свет, без твоей любви в сердце мира нет. Среди тысячи дорог дай мне путь твой отыскать, чтоб в огне своих тревог о тебе не забывать, чтоб с надеждою идти и не помнить про свой страх. Ты меня вперед веди и храни в своих руках. Для тебя дай мне жить, отзовись, прошу, научи любить, Боже мой. Дай свой свет, без твоей любви в сердце мира нет. Твоей я склоняюсь, Боже мой, в веренице шумных дней щедро даришь ты покой. Ты привел меня в новый мир, и молю тебя я вновь: помоги быть в руках твоих и свою сохранить любовь. Для тебя дай мне жить, отзовись, прошу, научи любить, Боже мой. Дай свой свет, без твоей любви в сердце мира нет. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Звучи, моя песня, звучи о Христе, как умер он в муках на скорбном кресте. Лети по просторам прискорбной земли, чтоб грешников души спасение нашли. Лети, лети, без страха лети, сквозь мрак и сомнения лети. И если преграды ты встретишь в пути, навстречу им смело лети. Ведь жизнь мимолетна, недолго она, хотя и бывает весельем полна. Проходит она, как мираж или сон, дарующий радость мгновения он. Лети,